Добрага, мы з Украіны, але з беларускім акцэнтам, каб 2 разы не ўставала. Толькі што беларускі гаён паведаміў пра тое, што адзін з дронаў камікадзе выбухнуў на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Адбылося гэта о 8:40 па менскім часе. Гэта адбылося паміж пасёлкам гарадскога тыпу Парычы і аграгарадка Любень Гомельскай вобласці, што ў 55 кіламетрах ад горада Бабруйскі і ў 120 кіламетрах ад межы з Украінай. Ну, глядзіце папярэдныя відэа, я ўжо там паясняла, з чым гэта адбываецца. Беларускі гаён прыпускае, што гэта ўсё было запланавана для Украіны і гэта проста выпадкова, напэўна, геніяльны беларускі рэп пасадзіў яго не ў тым месцы. Але я лічу, што гэта пужалка для крэпкага хазяйственніка. Так што тыя, хто там у Беларусі галавой шыфер б'е, падрыхтуйцеся, таму што, мне падаецца, сусед вам падрыхтаваў вельмі цікавыя рэчы, ад якіх у вас будзе, ну, прост палаць дупа. Беларусы, беражыце сябе, глядзіце, дзе ў вас ёсць бліжэйшае ўкрыцця, знаходзьцеся пад зямлёй, калі чуеце гукі драндулетаў, мапедаў у небе. Таму што, як сёння паказала гісторыя з Магілёвам, трывога спрацавала ўжо пасля таго, як гэтая смертаносная штука пакінула тэрыторыю. Адпаведна, беражыце сябе, украінцам, тихого мирного неба і перемоги, і до зустрічі в етерах. Живі Білорусь і слава Україні!